Падчас зімових канікулаў у дзяцей з'яўляецца шмат вольнага часу, а таму задача дарослых максімальна прыцягнуць іх да карыснай справы, творчасці і саморазвіцця. З гэтай мэтай ва ўстановах адукацыі Гомельшчыны зараз працуюць школьныя лагеры самай рознай накіраванасці, аб'яднаныя адзінай мэтай – арганізацыя карыснай занятасці дзяцей. У дзіцячым садзе пачатковай школе нумар 63 горада Гомеля такі лагер наведваюць 25 вучняў першых і другіх класаў. Адны заняткі са школьнікамі ладзяцца ў стенах установы, іншыя маюць выязны характар. Драматический театр мы посещали, ходим в библиотеку имени Маршака. Вот сейчас у нас будет перед Рождеством, мы, значит, завтра пойдем на экскурсию в наш храм Александра Невского и посещаем кинотеатр «Мир». Они нам предлагают какие-то свои фильмы интересные, вот фильмы более современные, новые. Вот дети любят это. Забаўляльна-пазнавальныя мерапрыемствы для юных наведвальнікаў лагера ў 63-й школе Гомеля ладзяць не толькі самі педагогі, але і запрошаныя артысты. Напрыклад, супрацоўнікі Цэнтра творчасці дзяцей і моладзі Навабельскага района з'яўляюцца тут даволі частымі гасцямі. Са школьнікамі яны праводзяць цікавыя гульні, конкурсы і майстар-класы па стварэнні сувеніраў. Мы всегда сотрудничаем со всеми школами Новобельского района. Проводим постоянно различные мероприятия. Новогодние утренники были, сейчас рождественские встречи. Дети раскрывают свои творческие способности. Получается всегда такая сплоченная, дружная атмосфера, и дети раскрываются. У сярэдняй школе нумар 11 города Гомеля зараз працуе лагер по прав арыентацыі. Наведваюць яго 20 вучняў першых, чацвёртых класаў. Дзецям тут прапануюць цікавыя і займальныя заняткі, якія знаёмяць іх з рознымі прафесіямі. Мы познакомілі наших дзяцей з прафесіяй вадалаза. Дзеці асуществілі выхад на спасательную станцыю. Аддзельным было мерапрыяцце знакомства з IT-технологіямі. І дзеці пасетілі праграмістаў, і к ним сюда прыходзілі праграмісты. Если говорить о мерапрыяццях внутри школы, то это традиционные тренинги, утренники, развивающие мероприятия. И это мероприятие с использованием информационных технологий. У нас в кабинете информатики интерактивная доска активно работает, и на ней ребята тоже знакомились с миром профессии. Всем было интересно и учителям, и детям. Вынікам маштабнай работы педагогаў па прав арыентацыі школьнікаў стане праект «Прафесійны свет маёй сям'і». Ён уключыць тэматычныя сачыненні і малюнкі дзяцей, выкананыя з дапамогай сваіх бацькоў. Па заканчэнні прав лагера ў сярэдній школе нумар 11 горада Гомеля адбудзецца ўрачыстая лінейка, на якой пераможцы гэтага праекта атрымаюць прыемныя прызы. У цэлым зараз ва ўстановах адукацыі Гомельшчыны працуюць больш як 300 лагераў рознай накіраванасці. Дзецям тут прапануюць самыя разнастайныя формы занятасці, ад правядзення культурных і спартыўных мерапрыемстваў да экскурсій, наведвання тэатраў і музеяў і нават удасканальвання ведаў у сферы камп'ютарных тэхналогій. Асаблівая ўвага пры школьных лагераў таксама звернута на правядзенне прафілактычнай работы са школьнікамі, бо бяспека дзяцей заўсёды на першым месцы. Вераніка Варашыліна, Яўген Макеенка, Тэлерадыёкампанія Гомель.